9 жніўня пятніца, Белсат Зум, з вами Віталь Бабін. У чацвёртую гадавіну прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі размаўляем пра галоўнае. Вітаю гаспадарства, і мы пачынаем. Легітымнасць Святланы Ціхановскай неабходна пацвярджаць, лічаць асобныя чальцы каардынацыйнай рады. Хто можа замяніць дэмакратычную лідарку? Ці пацярпеў паразу беларускі мірны пратэст? І што мы маем праз 4 гады пасля прэзідэнцкіх выбараў? Жыве Белсат. Актывісты і журналісты правялі пікет каля канцылярыі прэм'ера Польшы з заклікам захаваць незалежнасць нашага тэлеканалу. Мандат Святланы Ціхановскай, якая паводле незалежных назіральнікаў роўна 4 гады таму перамагла на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі, скончыцца на лета. І таму яго неабходна пацвярджаць, кажуць крытыкі дэмакратычнай лідаркі. Сярод іх і фракцыя ў каардынацыйнай радзе на чале з Андрэем Ягоравым, Вадзімам Пракоп'евым і Александрам Кныровічам. Апошні пагадзіўся патлумачыць нам сваю пазіцыю. Спадар Александра, вітаю вас. Дзень добры. Ці лічыце вы ўвогуле, што бестэрміновы мандат спадарні Ціхановскай да наступных справядлівых выбараў падрывае давер да ўсіх дэмакратычных сілаў? Як это гаворыцца ў заяве ўласна фракцыі? Так, безумоўна, мы учора зранку падпісалі адпаведную заяву ад лица всех удзельнікаў фракцыі «Беларусы больш шырэе», ад лица удзельнікаў блоку Пракоп'ева Ягорова, які ішоў на выбары ў каардынацыйную раду. Мы лічым, што вось такое бясконцае падоўжванне тэрмінаў і прынятае вось такім неўяўным выглядзе, яно таксама падрывае, менавіта падрывае давер да ўсіх дэмакратычных колаў, таму што калі мы самі не адпавядаем вось таким патрабаваннем у дэмакратычнасці, у адкрытасці нашых дзеянняў, то які можа быць давер да нас з боку нармальных звычайных беларусаў, якія зараз застаюцца ў тым ліку і ў Беларусі, і ўсё яшчэ на нешта спадзяюцца. Таксама вы кажаце пра тое, што неабходна пацвердзіць гэты мандат. Як тэхнічна вы гэта сабе выяўляеце? Па-першае, калі сябры каардынацыйнай рады не пабаяліся прайсці праз галасаванне на выбарах, а мы ведалі, які будзе песімізм. Мы ведалі, які будзе ціск, мы ведалі, якім будзе стаўленне такіх больш шырокіх дэмакратычных колаў. Але не пабаяліся пайсці на гэтую працэдуру і паглядзець шчыра ў гэтую люстэрку. То я не разумею, чаму гэта не можа зрабіць нацыянальная лідарка. Все ж такі гэты працэс, ён дае такі адпаведнае адчуванне рэчаіснасці, у якой мы знаходзімся. Адпаведнае адчуванне рэчаіснасці. Але гэта толькі адзін з такіх тых варыянтаў, якія могуць быць прапанаваны. Магчыма, іншыя варыянты. Я бы прапанаваў не забегаць так далёка наперад, таму што мандат скончваецца ў Святланы Ціхановскай, той мандат, які ёй далі грамадзяне Беларусі, она з'яўляецца пераможцай прэзідэнцкіх выбараў 2020 года, гэта безумоўна. І грамадзяне ўручылі ёй мандат на правядзенне новых свабодных выбараў. Гэта таксама безумоўна. Але вось гэты тэрмін скончваецца 9 жніўня 2025, ўсё ж такі не 4 года, і я прапанаваў бы абмяркоўваць нейкія канкрэтныя прапановы аб тым, як гэта можа адбыцца недзе ў траўні 2025 года. Чаму? Таму што, магчыма, праз гэтыя 10 месяцаў мы будзем знаходзіцца іншай палітычнай рэчаіснасці. Мы, магчыма, ўжо пабачым вынікі як быццам несапраўдных наступных выбараў Лукашенка. Магчыма, у нас будуць некае змяненне ў становішчы на фронце ва ўкраіне. Магчыма, у нас будзе некае змяненне стаўлення нашых захадных партнёраў, якія сёння працуюць з беларускімі дэмакратычнымі коламі, да таго, што адбываецца ў Беларусі. І ў той рэчаіснасці, у якой мы будзем у траўні 2025 года, магчыма, з'явяцца новыя прапановы аб вось гэтай самай працэдуры. Я бы не забегаў так далёка наперад. Але тым не менш, калі не Ціхановская, то хто можа заняць яе месца? Ці вы асабіста прэтэндуеце на гэтае месца? Зразумела, што гэта было бы вельмі смела для мяне, і ні ў коім разе я бы не прэтэндаваў на гэтае месца. Я не
не адчуваю себя зараз нацыянальным лідарам, больш за тое я адчуваю сябе такім апазіцыяй у апазіцыі, і я бачу па вачах і бачу па нейкіх апытанках, што зараз нас разумеюць толькі працэнтаў так 30 палітычна матываванай аўдыторыі, а гэтага вельмі нешмат, каб прэтэндаваць на нейкія такія буйныя пасады, такія громкія тытулы. Мне падаецца, што калі б зараз стаяла аб гэтым пытанні, то гэта месца павінна было быць вакантным. Мне так падаецца, калі б мы казалі ўсё ж такі адзін да аднаго шчыра. Вось, але как бы гэта толькі маё асабістае меркаванне. Ну і ведаеце, ўсё ж такі, калі мы кажам пра некую пасаду, то размова павінна пачынацца не з асобы. Гэта, ведаеце, гэта погляд на свет Лукашенка і вось людзей, якія жывуць у аўтарытарным свеце. Калі мы шукаем асобу. Гэта размова павінна пачынацца з таго, што мы патрабуем ад яе. Якія функцыі яна павінна выконваць, якія мэты дасягнуць, што мы жадаем, каб яна рабіла, а потым уже пад гэтыя мэты мы шукаем чалавека, не наадварот. Таму я разумею гэтае пытанне, а хто, калі не Ціханаўская, і я ўсё ж таки прапанаваў бы паглядзець на яго больш шырока ці больш глыбока, і магчыма, зараз трэба было бы аставіць гэтую пасаду як такую вакантную. Калі гэтая пасада застанецца вакантнай, то тады хто будзе ўласна размаўляць з заходнімі партнёрамі, хто будзе размаўляць з самымі беларусамі, як унутры Беларусі, так і у замежжа, і ўвогуле хто будзе каардынаваць вось гэтую працу? Давайте паглядзім праўдзе ў вочы. Статус Ціханаўскай як пераможцы на выбарах 2020 года ніхто не аспрэчыў. І тое, што з ёй размаўляюць замежныя нашы захадныя партнёры, напэўна, гэта і не зменіцца, нягледзячы на тое, што будзе напісана ў яе на гэтай візітоўцы. Але ці размаўляюць зараз офіс і наогуле дэмакратычныя сілы, дэмакратычныя, падкрэслю, палітыкі з беларусамі, якія знаходзяцца ўнутры краін. Учора, прабачце, у часы канферэнцыі Павел Латушка пачаў скардзіцца, што беларусы не ходзяць на акцыі у падтрымку дэмакратыі ў Польшы. Я упэўнены, што калі мы паглядзім на лічбы, галоўнае сабыцце, якое палітычнае сабыцце, вось гэтая самая канферэнцыя, яе паглядзелі ў першы дзень 22 000 чалавек. У другі дзень меней за 10 000 чалавек. І таму я падкрэслю, нам трэба глядзець, расплюшыўшы вочы на тое, што адбываецца. Мы амаль не размаўляем з тымі людзьмі, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі. І мы амаль не размаўляем з людзьмі, якія знаходзяцца за межамі Беларусі. Яны засталіся самі з сабой, і гэта таксама адмоўны вынік працы за гэтыя 4 гады. Таму я лічу, што яе стасункі з захаднымі лідарамі, яны застануцца на месцы, што не будзе напісана на яе візіткі, але вось працу з людзьмі ў Беларусі за межамі, трэба неяк пераўладкоўваць. Тое, аб чым казаў Андрэй Егоров на працягу гэтай канферэнцыі, што калі наша стратэгія на працягу 4 гадоў не прывяла да выніку, то магчыма справа ў нас, магчыма справа ў стратэгіі, і ён прапанаваў, акрамя таго, што ён прапанаваў паглядзець па-іншаму на легітымнасць таго, што адбываецца зараз в Беларусі, таксама ён прапанаваў трохі заняцца сабой, самімі сабой. Ну што ж, будзем сачыць за тым, як будуць развівацца стасункі ўнутры дэмакратычных сілаў і як яны будуць выбудоўвацца з беларусамі ў самой Беларусі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. З нагоды 4-й гадавіны прэзідэнцкіх выбараў дэмакратычная лідарка Святлана Ціханаўская звярнулася да беларусаў як унутры краіны, гэтак і у эміграцыі. Яна назвала 9 жніўня днём годнасці і запэўніла, што ўсе разам мы зможам завяршыць тое, што было пачатае 4 гады таму. Фрагмент звароту ў вашай увазе. Беларусы паказалі сябе як сапраўды еўрапейская нацыя, дзе кожны сам бярэ адказнасць за лёс сваёй краіны, не чакаючы, што нехта вырашыць нашыя праблемы за нас. Мы паказалі, што цэнім жыццё чалавека, кожнага і кожнай. Мы паказалі, што ўмеем дапамагаць іншым і бараніць сваё. Беларусь не сыходзіла з першых палос сусветнай прэсы. Некаторыя называлі пратэст жаночай рэвалюцыяй, некаторыя тэлеграм-рэвалюцыяй. Насамрэч, гэта была рэвалюцыя годнасці. І таму сёння па ўсім свеце мы адзначаем наш дзень годнасці.
Сёння ізноў беларусы па ўсім свеце выходзяць на акцыі, ладзяць пікеты салідарнасці, дабрачынныя зборы, нават футбольныя турніры ў падтрымку зняволеных спартоўцаў. Той свабадалюбівы дух, які лунаў тады ў Мінску, Брэсце і Гародні, Пінску і Оршы, ён нікуды не знік. І хоць цяпер беларусаў раскідала па розных гарадах і краінах, мы не адмовіліся ад сваёй мэты – вярнуць свой дом. Мы хочам людзьмі звацца. Сёння ў Беларусі не будзе ні пікетаў, ні вулічных акцыяў. Праз рэпрэсіі і тэрор гэта проста немагчыма. Але калі нічога не адбываецца, гэта не значыць, што беларусы змірыліся. Я чула такую думку, што ў беларусаў маўчанне не значыць згоды. Гэта значыць, мы затаіліся, мы рыхтуемся да новага моманту, а ён абавязкова будзе. Беларусам унутры краіны я хачу падзякаваць за вашу смеласць і за вашу цярплівасць. Я не прашу вас рызыкаваць, не той момант. Цяпер той час, калі трэба зберагчы сябе. Сёння, калі рэжым душыць усё жывое, рэпрэсуе за лайкі ў Фейсбуку ці за беларускую мову, вы можаце будаваць кантакты, развіваць нефармальныя сувязі. На лакальным узроўні кожны можа несці праўду. Распаўсюджвайце навіны сярод сяброў, суседзяў, калегаў па працы. Нават невялікае, здавалася, дробнае дзеянне мае значэнне. Ці здольныя будуць беларусы завяршыць сваю рэвалюцыю? Ці яна насамрэч зазнала паразу? Да якія паралелі мы можам правесці паміж падзеямі чатырохгадовай даўніны і плошчу 2010 года? Пра гэта Белсат паразмаўляў з палітычным аглядальнікам радыё «Свабода» Юрыем Дракахрустам. У 2014 годзе ці былі размовы, а вось паўстанне плошчы 2010 года проиграла ці не? У нас же вот Саннікаў, вот его выпустили з турмы, ён зараз на захадзе, как бы один з лідараў таго паўстання, вот ён цяпер дзейнічае. Ну, вот калі тады хтосьці задаваў пытанне, так проиграла паўстанне плошчы? Ну, проиграла, на жаль. Ну, я думаю, тое самае можна сказаць і пра 2020 год. И в этом смысле, вот в формате моих аналогий, да, тогда больше ясно, какие аргументы супраць. Вот чему теперь не 1867, тому теперь не 2015, но аргумент фактично два. Это первое, заходние краины не признают режим Лукашенко. Хотя, до речі, так, ведаеце, то Меркель позвонит, то Помпео, то амбасады існуюць, так амбасадараў, скажем, адклікалі. До речі, пасля 10-го году таксама, калі вы памятаеце, былі адклікалі, вярталі. Але, ну вот як бы аргумент. І другі аргумент, у нас ёсць Ціхановская. У нас ёсць Ціхановская, якую прымаюць в Белым доме, якую прымаюць в Берліне, в Парыжы, на вышэйшым троне. Ну, все, іншых аргументаў няма. Бо сказаць, што беларускае грамадства, так сказаць, там, як памятаеце этот образ, там, агмень палае под торфяником. Ну, а як мы можем доказать, что ён палае? Ну, в 2020 году все видели сотни тысяч людей на улице. Зараз не то, что сотни тысяч, одинок нема. Так можно отлумачить, что это тому, что режим чистить душит. Ну, коли это дастатковое тлумачение, но мне оно не дастатковое. И вот паводле аналогии, я кажу, ну не было в 2014 году того, что было в 2010 году. Тому, что боялись, тому, что затиснули, тому, ну не важно, ну вот не было, это была иншая реальность. Вот. И в этом смысле так, зараз иншая реальность. Это, из этого не вынікае, что все это на стагоддзе, это так будет заўсёды, зусім не. Але ізноў жа в межах моей аналогии 2020 год не был працягам 2010-го, не был працягам плошчы. Ніяк. Не персонально, то есть герои 10-го года Саннікаў і Некляеў ніякай роли в 2020 году, падзеях 2020 года не адыгралі. Нейкага такого вот месяца
Так, тады ў 20-м годзе, калі вы памятаеце, многія задавалі, а будзе у нас плошча ці не будзе у нас плошча. Но 20-й год не ўспрымаўся як працяг 10-го года. 10-й год застаўся ў 10-м, застаўся ў мінулым. Узніклі новыя з'явы, новы пад'ём, матываваны зусім іншымі прычынамі, ці значнай ступені іншымі прычынамі. Тое самае будзе і ў будучыні. Я не ведаю, это может быть хутка, это может быть не хутка. Пасля паўстання 63-го года беларускае грамадства доўга яшчэ нікуды не падымалася. Ну тут вот 10 гадоў паміж 10-м і 20-м годам прайшло. Может быть, умоўно кажучы, в 2030 годзе пачнецца новы пад'ём, но это ўжо не будзе, як бы, вот мы працягваем 20-й год. Не, это будзе новыя з'явы, хутчэй за ўсё з новымі персанажамі. І, дарэчы, шмат якіх краінах паўстанні, якія не атрымаліся, рэвалюцыі, якія былі разгромлены, ну, это частка гісторыі, прычым з такім працяглым рэхам, ну, скажем, тая ж парыжская камуна. Ну, так ее расстралялі, утопілі ў крыві. Сказаць, што она нічога не значила во французскай гісторыі дагэтуль. Дагэтуль это значная падзея французскай гісторыі. Так што, але збольшага яна ўжо, прынамсі, я скажу акуратна, все больш робіцца великай гісторыяй, гісторыяй паразаў, гісторыяй перамогаў. Гісторыя не складаецца з адных перамогаў. У 2010 годзе, я думаю, во многіх было адчуванне, што гэта больш як бы самавыражэнне, это вот як бы дэманстрацыя свайго парыву. У 2010 годзе, па шчырасці, у вельмі немногіх было адчуванне, што мы можам перамагчы, што так можна перамагчы. А ў 20-м было. І, дарэчы, на тым баку оно таксама было. І тое, што вот як бы цяперашнія многія лукашэнкавыя рэакцыі, калі ён 2020 год да месца і не да месца прыгадвае, ну, прыгадвае таму, што ён тады мог прайграць. И вот эта память, что мы можем выиграть, она как бы застанется, и может быть праз пакаленне застанется. И, дарэчы, ведаеце, вот эти спрэчкі про 20-й год многие там, а ці трэба было, значит, боты здымаць, калі вы становіцеся на лаўку, а может быть трэба, так сказать, было там. Стрельбу хлопчики бяры. Ну вот у меня іншая аналогія, іншай краіны, да? Польша, дзе вы знаходзіцеся. Солідарнасць стварылася. Солідарнасць на пачатку мирно протестовала, мирно выступала. Там чвэрць насельніцтва было в солідарнасці. 81 год, военное становішча, люди арыштаваныя. І, наколькі я ведаю, у Польшы тады была спроба маладых каких-то гарачых хлопцаў стварыць змагарную солідарнасць, якія разважалі дакладна так, што вот, значит, Валенс памыляўся мірным шляхам, а трэба было стрельбу хлопчыкі бяры. А не атрымалася у них нічога. Як бы аўтарытэт Валенса і іншых лідараў іх задавіў, і ўрэшце в 89 годзе паўтарылася мірны шлях, нават шлях перамоваў з тымі людзьмі, якія іх катавалі і сажалі ў турмах. Так. І все ж таки як бы прайшоў мир. То есть прайшоў шлях фактично 81 года. Он працягнуўся. Так что в этом сенсе значение мирной революции 20-го года, оно может быть больше значным, чем нават зараз здаецца. Сотні палонных і сотні квадратных кіламетраў расійскай тэрыторыі пад кантролем зброеных сілаў Украіны. Пра такія вынікі трохдзённых баёў у Курскай вобласці Расіі выданню Washington Post на умовах ананімнасці паведаміў дарадца Владзіміра Зеленскага. Цяпер Кіеў просіць Вашынгтон дазволіць ЗСУ выкарыстоўваць дальнабойныя ракеты «Атакамс» для удараў па аэрадромах, якія Расія выкарыстоўвае для нанясення удараў па Украіне. Пра іншыя навіны ў нашым дайджэсце.
Расійскі Ліпецк мінулую ноччу зазнаў масаваную атаку дронаў. На вайсковым аэрадроме пачаўся пажар, пашкоджаны аб'ект энергетычнай інфраструктуры. Паводле губернатара рэгіёну Ігора Атрамонова, пацярпелі прынамсі 9 асобаў. Улады гораду эвакуююць некалькі населеных пунктаў, размешчаных бліз аэрадрому. Для ліквідацыі наступстваў абвясцілі рэжым надзвычайнай сітуацыі. Беларусь увяла дадатковыя санкцыі супраць так званых несяброўскіх краінаў. Гэтым разам пад забарону на ўвоз трапілі макароны, пітная і мінеральная вада, цэгла, будаўнічыя вырабы з керамікі ды іншыя. Папраўкі ўнеслі ў пастанову Савету міністраў нумар 700. Абмежаванне не датычаць тавараў, якія вязуць транзітам у краіны Еўрапейскага звязу і тавараў гуманітарнай дапамогі. Палітвязень Анджэй Пачобут не хоча пакідаць Беларусі без магчымасці туды вярнуцца. Пра гэта ў эфіры тэлеканалу TVN24 заявіла кіраўніца канцылярыі прэзідэнта Польшчы Малгажета Папроцка. Такімі словамі чыноўніца адрэагавала на крытыку з боку экс-міністра ўнутраных справаў Польшчы Мар'юша Камінскага, што Пачобут не быў уключаны ў спіс на абмен вязнямі паміж Расіяй і Захадам, які адбыўся сёлета 1 жніўня. За 3 дні да завяршэння Алімпіяды ў Парыжы ўжо вядомыя 2 зборныя, што зоймуць першыя 2 месцы ў агульнакамандным заліку. Пакуль лідаруюць спартоўцы ЗША, якія заваявалі 30 залатых медалёў, а ўсяго ў іхнай скарбонцы больш за 100 узнагародаў. Другі радок у Кітаю. Сёння ж на Алімпіядзе стартаваў прадстаўнік Беларусі Магамед Хабіб Кадзімагамедаў. У вольнай барацьбе ў вагавой катэгорыі да 74 кілаграмаў ён на стадыі кваліфікацыі саступіў Разамбеку Жамалаву з Узбекістану. Увечары пазаўзем за беларуску Сюзанну Валацько, якая выступіць у спаборніцтвах цяжкаатлетак у вазе да 71 кілаграма. Футбалісты менскага «Дынамо» дабіліся перамогі ў першым матчы 3-га кваліфікацыйнага раунду футбольнай лігі Еўропы. У Вугоршчыне дружына Вадзіма Скрыпчынкі перамагла гібралтарскі «Лінкальн» з лікам 2-0. Двубой у адказ адбудзецца 15 жніўня ў Гібралтары. Пераможца гэтага супрацьстаяння паспрачаецца за права згуляць у асноўным этапе лігі Еўропы з бельгійскім «Андерлехтам». Ліквідацыя адзінага незалежнага беларускамоўнага тэлеканалу ці змена структуры. У Польшчы не сціхаюць дыскусіі вакол рэформы тэлеканалу «Белсат», якую прапанавалі польскі МЗС і нацыянальная тэлекампанія ТВП. Напярэдадні ў Варшаве каля канцылярыі прэм'ер-міністра Польшчы прайшоў пікет у падтрыманне нашага тэлеканалу. Некаторае меркаванне яго ўдзельнікаў у вашай увазе. Белсат быў творзony. Няма нічога дрэннага ў тым, каб існаваў канал польскага тэлебачання на розных мовах, у тым ліку на беларускай. Але Белсат не быў каналам, які займаўся прасоўваннем Польшчы, жыцця ў гэтай краіне, яе пункту гледжання. Белсат ствараўся, каб дапамагчы беларускаму грамадству. Гэта не было польскае тэлебачанне для беларусаў. Гэта было беларускае тэлебачанне для беларусаў. І кожны, хто на ім працаваў, ведае, што гэта так. Фактычна, калі будзе знішчана тэлевізія «Белсат», гэта будзе вялікая палітычная памылка. І элементарна не трэба быць вельмі вялікім палітыкам, каб гэта разумець. І я спадзяюся, што польскія палітыкі нас падтрымаюць. І думаю, што і Радаслаў Сікорскі пераменіць сваю думку, і «Белсат» застанецца. Я так мяркую. Ніхто не будзе распускаць рэдакцыі. Адзінае, што яна страціць сваю расейскамоўную і украінамоўную частку. Яны будуць працаваць як асобныя рэдакцыі. Не будзе ніякіх кадравых зменаў, у тым сэнсе, што ніякіх масавых звальненняў не плануецца. Белсат для меня значит важную, калі не важнейшую частку беларускай інфармацыйнай прасторы, пляцоўку для рэалізацыі вельмі вялікай колькасці праектаў, якія маюць нацыянальнае значэнне. Таксама прыйшоў, каб не ведаю, паказаць польскім уладам, што яны блізкія да таго, каб зрабіць сабе стрэл у нагу.
На гэтым ставім кропку, подписывайтеся на наши сацыяльныя сеткі, каментуйце і ставце ўпадабанні, калі гэта для вас бяспечна. Я ж з вами развітваюся і зычу спадарству добрых выходных.